Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, музычная рубрика «Такога вы не чулі». Тут Маша Колесникова. Жадаю ўсім не хварэць. З намі на сувязі сёння Вольга Баразна, гэта вакалістка мінскага гурта «Энджі». Прывітанне, Вольга. Прывітанне. Як вашыя справы? Я гляджу, што вы знаходзіцеся дома. Так, усё так. Працую зараз, як і, здаецца, большасць слухачоў. Ну, адказных беларусаў, свядомых. Так, свядомых адказных беларусаў. І вось мы таксама так стараемся рабіць. Слухайце, ну, увогуле, як на гурт уплывае вось гэтая вымушанасць дыстанцыянавання сацыяльнага? Бок я разумею, што зараз большасць гуртоў ўсё ж перарвалі рэпетыцыі і, ну, адпачываюць, відаць. Ну, так, для нас гэта таксама актуальна, таму што мы зараз рэпетыцыі амаль што не праводзім, але вось каб запісаць відэо да эфіру сённяшняга, мы збіраліся спецыяльна, і нават на відэа дыстанцыя яна адчуваецца. Так, я глядзела, сапраўды яно ёсць такое. Ну, увогуле, як вы лічыце, для музыкаў вось гэты час, гэта ўсё ж час неяк там спыніцца, выдыхнуць, падумаць, нешта прыдумаць новае, ці гэта ўсё ж такі час нейкага адчаю, што ты там цябе прэ, ты хочаш іграць, ты хочаш паказваць сваю музыку, але ты вось мусіш сядзець проста тупа дома? Ну, мне здаецца, тут ужо хто як разумее гэты такі складаны перыяд. Для кагосьці гэта такая магчымасць нехта па-новаму сваю творчасць прааналізаваць, прыйсці да чагосьці, і, мабыць, гэта такі час для нейкіх эксперыментаў, таму што канцэртаў няма, і гэта такі час, калі можна штосьці новае для сябе вывучыць, нейкія, мабыць, навучыцца на нейкам новым інструменце граць. І гэта складаны час, але час для нейкага новага патэнцыялу. Слухайце, ну, класна, таму што, напрыклад, калі кажуць, што жыццё ўжо не будзе ранейшым пасля гэтага так крызісу, мне падаецца, што ўсё адно мы ўсё адно будзем такімі, як былі, таму што мы ўжо прывыклі ўсё адно да гэтага жыцця, і мне падаецца, што мы нейкім чынам вымушаныя будзем яго вярнуць назад, яго як бы рэабілітаваць, уваскрэсіць, ну як па-іншаму. Ну, мне здаецца, у кожнага ёсць такі звыклы стан такой утульнасці і нейкага персанальнага камфорту, таму што кожны чалавек, ён існуе ў нейкім сваім такім, мае нейкія звычкі. Гэта у большасці датычыцца нейкіх сталых людзей, якія ўжо, мабыць, не моладзь, я не пра моладзь зараз вяду размову, але мне здаецца, што для кожнага гэта такі час нейкага пераасэнсоўвання таго, што ў жыцці адбываецца, і, мабыць, добры час, каб нейкія новыя мэты знайсці ў жыцці. Мне здаецца так. Будзем спадзявацца, што пасля пандэміі, так, все ж сапраўды свет стане лепшым. Ну, давайте зараз вернемся да творчасці гурта «Энджі». Так, вы выпусцілі на пачатку сакавіка новы альбом, новы EP, гэта сюжэт. Я паглядзела, у вас там цяпер фігуруе 3 мовы, калі раней вы, напрыклад, толькі па-беларуску, па-руску спявалі, цяпер у вас і ангельская мова. І таксама вы кажаце пра новае гучанне, што гурт зноў як бы зрабіў нейкі крок наперад, і зноў вы прыйшлі да таго, што па-іншаму крыху гучыце. Вось распавядзіце пра гэта. Ну, я ўжо казала, што зараз вось такі час добры для эксперыментаў, здаецца, і нехта так адбылося, што гэты час эксперыментаў для нас, ён крышачку раней стартаваў, і вось у выніку мы меем нейкія новыя песні, нават нейкія нашы слухачы, якія раней
слухалі нашы музычныя творы, яны крышачку здзіўляюцца, але спадзяюся, ім падабаецца штосьці такое, таму што на маю думку, трэба ўсё ж такі рухацца далей і штосьці новае, цікавае рабіць кожны дзень, нават маленькія крокі наперад. Вось і гэтыя 3 песні, яны такі маленькі крок наперад. Гэта невялічкі твор, маецца на ўвазе не паўнафарматны альбом, але такая трохпесенная EP, і гэта маленькі такі крок наперад. І зараз вось у гэты час, калі творчасцю займацца можна самастойна, мабыць, нейкія новыя пачуцці, новыя ўражанні, і зараз мы будзем неяк рухацца вось у тым напрамку, які быў абазначаны вось у гэтай EP. Мне здаецца так. А вы можете, напрыклад, параўнаць гэтае EP з вашым папярэднім міні-альбомам і як бы распавесці нам, якія менавіта змены адбыліся? Ну, сур'ёзна, таму што я глядзела, што вы таксама ўжо да такога напаўэлектроннага гучання ўжо мінулы раз перайшлі. Зараз як бы больш ўжо адчуваеце гэтую глебу, я так разумею. Ну, так, я тут пагаджуся, але ёсць яшчэ, як вы заўважылі, моўныя нейкія эксперыменты, таму што мы раней ужывалі 2 мовы ў сваіх песнях, гэта рускую, беларускую, і вось зараз вырашылі таксама паэксперыментаваць у нейкім моўным асяроддзі, здаецца так. Ну, то бок, ангельская мова ў любым выпадку дае гурту нейкі такі рэсурс, каб патрапіць у той бок, дзе лепш разумеюць ангельскую мову. Вы таксама думалі пра гэта, калі рабілі песню па-ангельску? Ну, я скажу так, што, канешне, такія магчымасці яны заўсёды цікавяць музыкаў, але гэта не асноўнае, не галоўнае. Вось мне здаецца так. Гэта такі бонус, здаецца мне. Вось гэтая магчымасць такая, ну, у нашым выпадку, мне здаецца так. Давайте паговорым пра вашу песню, пра «Сияние», пра трэк, які мы зараз будзем глядзець, які вы запісалі ў студыі, захоўваючы дыстанцыю. Захоўваючы дыстанцыю. Ну, ведаеце, як у большасці музыкаў, мне здаецца, песні і тэксты песень — гэта нейкія ўласныя пачуцці. І вось тут таксама песня пра ўласныя пачуцці. Я спадзяюся, што кожны з слухачоў, хто будзе зараз слухаць гэту кампазіцыю, знойдзе штосьці, што з'явіцца нейкім такім званочкам, каб адчуць штосьці блізкае да таго, што мы адчувалі, калі запісвалі гэты твор і калі гэта песня нараджалася ў нас. Вось яна такая вельмі блізкая зараз, здаецца мне, да настрою, таму што мы ўсе зараз крышачку больш дыстанцыраваныя адзін ад аднаго і крышачку больш холадна неяк-то усім ад гэтай дыстанцыі, і мне здаецца, што вось гэта халодная песня, яна будзе неяк-то пападаць у настрой. Что ж, давайте послухаем. Дякую, давайте послухаем. Заблудились свои же света, и без
Гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі». Маша Калеснікова пры мікрафоне. Сёння нашыя госці гэта гурт Энджі, прынамсі вакалістка гурта Ольга Баразна. Мы толькі што паслухалі новую песню, дакладней песню з новага EP гурта. EP называецца «Сюжэт», ён выйшаў на пачатку сакавіка. Ну а ўвогуле гурт існуе з 2008 года. Ольга, мне падаецца, гэта так доўга ўжо, ну сапраўды, праўда? Ну, гэта ўсё пачыналася, ведаеце, ва ўніверсітэтах, калі мы навучаліся, былі моладзью такой бесклапотнай. Вось і так атрымалася. Мне здаецца, гэта такі выпадак вельмі шчаслівы, пашанціла, што мы ўсе да сённяшняга дня разам і штосьці робім. Ну, это да, это уникальная такая з'ява, тому што, ну, звычайна ще ж 12 гадоў, ну, нехта абавязкова выпадае. Як вам удаецца камунікаваць без страт? Ну, вось у ліпені будзе 12 год. Нехта цікава, я нават сама толькі што зразумела. Гэта вельмі доўгі час, але мы шмат часу разам нейкія актыўнасці падтрымліваем, нават нейкія паездкі. Гэта ўсё адбываецца разам, і мне здаецца, тое, што мы нейк-то добра адчуваем, хто ёсць хто, гэта такі вось Момант, які вас з'яднае і так, не дае здаецца так. Я не спаць. рыхтавалася да такога пытання. Ну, слухайце, ну, я таксама не думала, што яго задам. Але імправізуем далей. Крыху Што хвалююся, што хлопцы пачуюць і штосьці такое падумаюць. все будзе добра, я думаю. Слухайце, ну, увогуле, так, за 12 гадоў у гурта 4 EP, так? Ці 2 EP і 2 сінглы. Вот это... Вось ёсць адзін паўнафарматны альбом, Ага, і некалькі EP. EP, здаецца, у нас так. 3, і сінглаў некая колькасць. Вось гэта трэба было падрыхтавацца. Я таксама, бачыце, это моя хіба, ладно. Добра. Ну, але за гэты час, вось, вы, напрыклад, дасягнулі нейкай такой мэты, якую вы ставілі ад самага пачатку? Ну, здаецца, такіх ужо нейкіх глобальных мэт, мабыць, і не было, але асноўная, галоўная мэта не спыняцца. І вось, здаецца, мы кожны раз, калі штосьці новае выпускаецца, таксама калі штосьці ў нейкім новым стылі, калі вось гэтыя эксперыменты адбываюцца, гэта такі маленькі крок да дасягнення вось гэтай мэты ніколі не спыняцца. Гэта такая асноўная мэта і асноўная думка, з якой мы творчасцю займаемся, мне здаецца так. Ну, слухайте, ну, з іншага боку, тут таксама ёсць такая небяспека, што ніколі не спыняцца, можна чаго-небудзь і нарабіць такога, што як бы, ну, і не патрэбна. Вось як вы размяжоўваеце тое, што вось гэта менавіта мы мусім рабіць, а гэта, нават калі вельмі хочацца, то лепш не варта. Ну, ведаеце, нас 5 чалавек, і мы заўсёды раімся. Мне здаецца, то, што мы нейкую параду умеем паміж сабой, гэта такі вось спосаб не патрапіць у нейкае такое становішча не вельмі прыемнае. Вось, здаецца так. Слухайте, ну, увогуле, вы дастаткова шмат граеце канцэртаў, я паглядзела, і на фэстах вы часты госць. Вось, але, ну, я не магу сказаць, што ваш гурт так на слыху. Чаму так адбываецца? Ну, мабыць, у нейкім сэнсе, таму што мы ўжо ўсе, здаецца, у нейкім сэнсе дарослыя людзі, у ўсіх ёсць нейкая праца, акрамя гурта, і гурт — это ў першую чаргу хобі,
І кожны раз, калі мы займаемся чымсьці новым, мы робім гэта нехта, па-першае, для таго, каб была нейкая вось рэалізацыя асабістых творчых вось гэтых настрояў. І мне здаецца, мы крышачку менш часу на ўсё гэта выдзяляем, чым патрэбна, мне здаецца так. Мгм. Не, ну просто, бачце, я рэдка сустракаю гурты, якія так шчыра кажуць: музыка гэта наше хобі. А звычайна гурты што кажуць: о, мы марым кінуць усе свае працы і займацца толькі музыкай. То бок гэта не пра вас. Ну, мне здаецца, здаецца, не пра нас. Слухайце, ну Можа быць, не зусім пра нас. ну мне асабіста падабаецца такая пазіцыя, таму што ну это вельмі добра адчуваць, што і гэта мы таксама добра робім, але гэта ўсё ж там не прыносіць нам тыя дывідэнды, якія можа быць я маю на ўвазе там, напрыклад, нейкія фінансавыя, так, але гэта мы робім для свайго задавальнення і мы задаволеныя тым, што ў нас атрымліваецца. Гэта Так, шчыра. усё так, але калі хтосьці жадае нас пабачыць на сваём фэсце, то welcome. Дарэчы, шмат у вас выступаў сарвалася, хаця летнія фэсты, здаецца, яшчэ там не адмяняюцца. Яшчэ не, але вось у красавіку мы планавалі некалькі выступаў у Латвіі, і усе яны, на жаль, не атрымалася, але Да, але наперадзе. яны ж могуць перанесці, здаецца. Так, ну вось мы зараз пытаемся, спрабуем дамовіцца нейкта, каб гэта ўсё на восень можна было здвинуць вось. Што ж, дзякую вам вялікі. Я вельмі радая, што мы ўсё ж змаглі падключыцца. Я нагадаю, што госця сённяшняга нашага жывога эфіру Еўрарадыё, музычнай рубрыкі «Такога вы не чулі», Вольга Баразна з мінскага гурта «Энджі». Нядаўна каманда выпусціла свой новы міні-альбом, ён называецца «Сюжэт». Яго можна паслухаць, у прынцыпе, у сацыяльных сетках, напрыклад, ёсць група ўКантакце гурта «Энджі». Ну і будзем чакаць таго, што гэтая пандэмія скончыцца і каманда будзе граць канцэрты, і мы зможам на іх схадзіць. Дарэчы, паслухаць можна таксама на Яндекс.Музыкі, на Ютубе, ва ўсіх месцах, якія вы толькі можаце ўявіць. Супер. Дзякуй Дзякуй вялікі, вялікі. Ольга. Прывітанне хлопцам, ну не хварэйце. Дзякуй вялікі. Шчасліва.